Вітаю, дорогі сябри! Одним з апошніх відео я питалася у вас, ці було б вам цікаво часом обмірковувати со мною питання філософії мови. І покольки ви у коментарях дали станочі відкази, я вирішила сьогодні поділитися з вами виником одного з своїх апошніх експериментів з чатом GPT. У чим заключався експеримент? Я запиталася у нейросетки, ці лічить на здольність до говорення, до продукування мовлення унікальною чоловічою здольністю. Ви можете здогадатися, чому я запиталася менавіта про гэта. У прынцыпе, всю гісторыю чалавецтва лічылася, што мова, маўленне – гэта унікальная чалавечая рыса. Так, вядома, у жывёлаў ёсць сігнальныя знакавыя сістэмы, аднак яны не дазваляюць гаварыць пра абстрактныя ці хлуслівыя рэчы. Менавіта гэта і ёсць тыя чароўныя рысы чалавечай мовы, якія і дазваляюць чалавеку эвалюцыянаваць. Дык вось, у кантэксце сучаснага свету, калі з кожным днём узрастае здольнасць штучнага інтэлекту да прадукавання тэкстаў, то унікальнасць чалавечай здольнасці можа быць пастаўлена пад сумнеў. І я вырашыла паглядзець на тое, як разважае над гэтым пытаннем уласна штучны інтэлект, на ягоную мэтарэфлексію. І вось што ён мне адказаў. Ён даў даволі структураваны адказ з 5 асноўных пунктаў. Ён параўноўваў штучнае камунікаванне, штучнае маўленне і натуральнае чалавечае. Дык вось, ён сказаў, што ўсё яшчэ чалавечае маўленне застаецца унікальным, паколькі яно уключае ў сябе не толькі тэксты, не толькі словы, але і кантэксты, нюансы, эмоцыі. Кожны раз, калі чалавек штосьці гаворыць, ён робіць гэта з пэўнай інтэнцыяй, каб перадаць пэўныя эмоцыі, пэўныя перакананні, каб пераканаць іншага чалавека, каб дасягнуць свае мэты. Калі прадукуе тэксты штучны інтэлект, то ён не мае ніякай інтэнцыі і ніякага глыбіннага разумення таго, што ён уласна прадукуе. Паколькі мы плаўна перацікаем да пункту 3, штучны інтэлект не ўзаемадзейнічае ў соцыуме, ён не ўключаны ў сістэму стасункаў і, в прынцыпе, яму не патрэбная гэта інтэнцыянальнасць, яму не патрэбна завязваць стасункі праз маўленне. Плюс 4-м пунктам чат GPT назваў крэатыўнасць чалавечага маўлення, то бок вось гэтыя метафоры, каламбуры, гульня слоў, гэта ўсё прэрагатыва менавіта чалавека. Вядома, штучны інтэлект можа выкарыстоўваць усе гэтыя прыёмы, але яны не будуць арыгінальныя, яны будуць вывучаныя на вялікай базе даных, на вялікіх моўных даных. Ён навучаўся на вялікай колькасці тэкстаў і мог аднекуль узяць гэтыя прыёмы, але ніколі не прыдумаць іх самастойна. Вось, ну і апошняе, што узгадаў чат GPT, гэта тое, што чалавечая мова, чалавечае маўленне развіваліся на працягу тысячагоддзяў, і гэта не можа ісці ні ў якае параўнанне з тым, як хутка навучаецца штучны інтэлект прадукаваць тэксты, і гэта проста такі высокакласны плагіят усяго таго, што ўжо нагаварылі, напрадукавалі людзі. Вось, сябры, калі ласка, напішыце ў каментарах, як вы ставіцеся да гэтых сцверджанняў, ці згодныя вы з гэтымі сцверджаннямі, і, уласна, як вы ставіцеся да такой мэтарэфлексіі нейрасеткі, як яна сама ацэньвае сваё маўленне ніжэйшым, горшым, чым чалавечым. Мне здаецца, гэта вельмі цікава. І абмяркуем тады, калі вам падабаецца такі кантэнт, у наступных відэа.